Добрага ранку. Прывітанне, сябры. У нас спаборніцтва. Хто больш кніжак прачытае? І хто зробіць гэта хутчэй. Таму прабачце, у нас кожная хвілінка улічваецца. Працягваем чытаць. Прывітанне! Прывітанне. Прывітанне. Так, нічога не разумею. Гэта добраранак? Добраранак. Добраранак. А гэта Ваня і Лесік? Яны? Тады адкажыце, што з імі? Быццам іх зачараваў нехта. Ніхто нас не зачараваў, просто у нас спаборніцтва. Хто з нас больш кніжак прачытае? І, здаецца, Ваня перамог. Не, зараз наступны том возьму. І я зараз дачытаю першую кніжачку і другую пачну. Ну вы гэта бачылі? Яны чытаюць. Што гэта атрымліваецца? Што ствараць цудоўную раніцу прыйдзецца мне адной? Вядома, Кась. На цябе ўся надзея. На мяне? Вось і цудоўна. Дзякуй, Кася. Толькі я устанаўлю ў добраранку свае правілы. Ты, Касечка, раніцу стварай, а мы пакуль працягнем наша спаборніцтва. Лепшыя чытачы за працай. А што вы чытаеце? Можна пацікавіць? А ўсё падрад. Галоўнае, каб кніжка была больш тоўстай. Энцыклапедыі наш варыянт. Вы з такой хуткасцю чытаеце, а ці запамінаеце што-небудзь? Што-небудзь запамінаем. Галоўнае ж не колькасць перагорнутых старонак, а запомніць тое, што чытаеш. Кася, не хвалюйся. Мы хутка чытаем і стараемся ўсё запамінаць. Ну, добра. Чытайце, чытайце, разумнікі. А мы з гледачамі пачытаем пасля. А зараз мультфільм паглядзім. Хто жадае, далучайцеся. І жыла гэтая прынцэса у высокай вежы. І была яна самай прыгожай у свеце. І умела прынцэса вельмі прыгожа спяваць. Ваня, бачыш, наша Кася чытае і чытае. І спыніцца не можа. Ага. І што вас здзіўляе? Я знайшла казку пра сябе. Быць такога не можа. Яшчэ як можа. Тут пра самую прыгожую і таленавітую прынцэсу напісана. Прабач, але ў тваёй казцы, можа, і ёсць прынцэса, а вось у нашым пакоі яе няма. Скажы, Вань. Ваня, скажы, ты бачыш у пакоі прынцэсу? Прынцэсу? Пакуль што не. Куды яна? Не ведаю. Ой, гэта табе, Ванечка. Што гэта? Акуляры. Чапляй іх і глядзі. Начапіў. І куды глядзець? На мяне. Прынцэсу бачыш? Бачу Касю, а прынцэсы не бачу. Куды яна? Не ведаю. І зараз не бачыце прынцэсу. Бачым Касю ў кароне, а прынцэсы ніякай тут няма. І мне так здаецца. Усе сапраўдныя прынцэсы экзамен праходзяць. А ты гатовы да экзамену на прынцэсу? Вядома, што рабіць трэба. Будзем правяраць, ты зможаш то быць сапраўднай прынцэсай на гарошай. О, гэта лягчэй лёгкага. Спачатку паглядзім мульцік, а потым пачнем экзамен. Дапамажыце прынцэсе ўзлезці. Ага, добра, я сама. Прынцэса Кася на месцы. Праверым. Ай, ой, ой. Ой, няма нічога смешнага. Чаму? Вельмі нават смешна, калі сапраўдная прынцэса экзамен здае. Ну што, правяраем? Лічым гарошыны. Адна. Мы нічога не бачым. Ну, тут няма, але недзе яны ёсць. Зараз знайду, дзе А яны. 2, 3, 4 і 5 знайшла? Знайду. Кася, павінны трошкі цябе засмуціць. Ні адной гарошыны мы не паклалі. Як? Вы неправільны экзамен праводзіце. Дадзім табе другое заданне. Для сапраўдных прынцэс? Вядома. Твое новое задание будет такое.
Раскласці відэльцы і лыжкі па правілах. Для сапраўднай прынцэсы гэта вельмі лёгка зрабіць. Дайте хвилиночку, я справлюсь. Прапаную мультфільм паглядзець, а наша прынцэса няхай думае. Як? Цудоўна я справілася з заданнем. Вельмі арыгінальна. Кто-нибудь сомневается, что Кася сапраўдная принцесса? Не. Вось, и кто-нибудь яшчэ сумняваецца, что про мяне нават казки написаны? Не Не сумняваемся. сумніваемся. Вось так. И коли я принцесса, рыхтуйцеся мае загады выконваць. Загады? Ой, не, прабач, але на загады у мяне часу няма. А чым ты так заняты? Чытаннем. Буду чытаць казкі пра сапраўдных прынцэс. Добра. Тады ты, Ванечка, мае загады будешь выконваць. Я? Ой, не, Касечка, прабач. А у цябе што? Важныя справы. Чытанне. Не, у мяне... О, у мяне маляванне. Якая цудоўная справа! Намалюй сапраўдную прынцэсу. Ваня, ты будешь маляваць Касю? Атрымліваецца, што так? Сябры, я ведаю, вы таксама умееце і любіце маляваць. Намалюйте прынцэсу Касю. Гэта будзе цудоўны падарунак для мяне. А як толькі малюнак будзе гатовы, дасылайце яго ў добраранак з паметкай прынцэсе Касі. Правильно! Адрасы наши памятаете? 220 807, город Минск, улица Макаёнка, 9. Ці адпраўляйце на электронны адрас. Яго вы бачыце на экранах. Як табе, Кася? Ой, Ванечка, дзякуй! Ты цудоўны мастак! І я добра малюю. Я зараз яшчэ лепшы малюнак зраблю. Зараз час на заняткі бегчы. Тады я пачну маляваць адразу, калі са школы вярнуся. Цудоўна, буду чакаць. А я нагадаю, што мы сустрэнемся заўтра зранку У нашым добраранку! Будзе